Прывітанне, сябры. Я вось уже 6 тыдняў сиджу дома, нават трошечки больше. Выходзячы толькі один раз на дзень з сынам на мухлю пагуляць, і мне страшна захацелася паразмаўляць з усім светам белым. На тым тыдні акурат некалькі чалавек зноў задалі мне пытанні пра ангельскую мову, пра выкладанне, пра вывучэнне, самастойнае вывучэнне ангельскай мовы. Я подумала, што пачну цяпер расказваць пра тое, пра што магу расказваць, пра парады, пра розныя ідэі, думкі, якія тычацца ангельскай мовы, вывучэння мовы, выкарыстання нейкіх рэсурсаў, альбо пра тое, як можна дапамагаць дзецям, якія цяпер самі дома займаюцца ангельскай мовай. Вось тут, на гэтым сваім канале. Гэта маё першае відэо. Дзякуй вялікі. Я думаю, вы мяне павіншавалі. Ну дык вось. Апошнія некалькі пытанняў, якія мне задавалі мае сябры, яны былі звязаны з іспытам, з TOEFL. Я вырашыла одно відэо прысвяціць менавіта падрыхтоўцы да іспыта TOEFL, Test of English as a Foreign Language. Гэты іспыт патрэбны, калі вы хочаце ехаць вучыцца за мяжу. Мы будзем вельмі вялікімі аптымістамі. Все будзе круто, і все сапраўды, куды хацелі паехаць, паедуць, пасля вернуцца, альбо не вернуцца. Але відэа не пра гэта. Відэа пра сам іспыт. Дарэчы, гэты іспыт патрэбны, калі вы хочаце паехаць працаваць. Таксама на нейкі час. Чаму я сейчас скажу на нейкі час? Это не моя справа. Карацей, это не важно. Для якіх бы мэтаў вам не трэба быў гэты TOEFL, ёсць у мяне 4 думкі. Што можна зрабіць, каб неяк больш паспяхова і цікава падрыхтавацца да гэтага іспыта і здаць яго нарэшце. Ну, вось першая думка, яна трошкі жорсткая і брутальная. Думка пра тое, што не трэба пачынаць рыхтавацца, ці рана яшчэ пачынаць рыхтавацца, калі ў вас няма ўзроўня upper intermediate. Усяго ёсць некалькі ўзроўняў, вось так вот умоўна падзялілі вывучэнне ангельскай мовы на ўзроўні elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate, advanced і proficiency. Хто палічыў? Колькі іх? 6. Калі у вас ёсць ўзровень elementary, вы пераходзіце на pre-intermediate, вам яшчэ наперадзе трэба прайсці 3 ўзроўні. Першым вы зможаце карыстацца падручнікамі, рэсурсамі, свабодна, вольна, нязмушана. А кожны ўзровень займае прыкладна 9 месяцаў. Таму подумайте адразу загадзя, разлічыце свае сілы. Наскокам взять мову немагчыма, просто немагчыма. Ну, ёсць адзінкі выключэння, але в цэлым чалавеку, каб вывучыць мову, трэба паставіць skills, навыкі. Навыкі ставяцца часам, гэта звычка. Таму это штодзённая руцінная праца, якую так вот просто немагчыма запхаць себе в галаву. Гэта не фактычныя веды. Это першая думка. Калі у вас уже ёсць узровень upper intermediate, і вы падыходзіце да падрыхтоўкі да іспыта, самая прыемная парада — гэта перавучыць мову просто і амаль не рыхтавацца да іспыта. Няма такога курсу, это бессэнсоўна рыхтавацца, это ж не вывучэнне мовы, это рыхтавацца да нейкіх структурных задач, трошкі сумна. Просто перавучыць мову, калі у вас уже будзе proficiency, вы просто зірніце, з чаго складаецца іспыт, ідзіце здаваць яго паспяхова. Вось. Ну, але тым не менш, звычайна курсы разлічаныя па падрыхтоўцы да іспыта на 3-6 месяцаў. І яны патрэбны для таго, каб проста навучыцца эканоміць час на поўных відах пытанняў, альбо перафарматаваць уяўленне пра нейкія заданні, напрыклад, пра эсэй, пра тое, што нам зусім туды не трэба, па беларускай звычцы дадаваць метафізіку, прыгажосць і стройныя нейкія адхіленні. Наадварот, усё павінна быць вельмі максімальна празрыста, стройна, лагічна. Ну, гэта все будзе там в гэтым падручніку, в гэтым курсе падрыхтоўкі выкладзенае правільна. Другая важная думка — гэта пацікаўцеся, калі ласка, новым фарматам іспыта. У жніўні 2019 году TOEFL быў перафарматаваны. Напрыклад, з 4 частак ёсць частка адна speaking, а таксама ёсць у нас reading, чытанне, listening, слуханне, speaking, гаварэнне і writing, пісьмо. Дык вось, speaking цяпер не мае першага пытання і пятага пытання. Там было 6 тыпаў пытання, і вось першага і пятага цяпер там няма. І калі вы будзеце карыстацца старымі падручнікамі, Longman, класічны, Delta, я люблю вельмі падрыхтоўку па Вішневскай, Virginia Woolf у мяне, вось, вы будзеце марнаваць час, рыхтуючыся да нейкіх тыпаў заданняў, якіх уже няма. Таму нават тым больш цяпер, калі вы не можаце хадзіць вольна па крамах і шукаць сабе гэтыя кніжкі, вы можаце карыстацца проста онлайн-паслугамі самымі. Зважайце на тое, што ці гэта новыя паслугі, ці гэта новыя рэсурсы нейкія пасля жніўня 2019 года.
Ёсць сэнс схадзіць на афіцыйны сайт ETS.org, вы можете просто загугліць TOEFL official сайт і паглядзець прыклад іспыта новага, структуры новага іспыта. Это вельмі карысна, бо вы адчуеце просто нават час, колькі часу даецца на якое заданне, там на reading строга 54 хвіліны альбо 78, калі там будзе 4 тэкста, а не 3, і гэтак далей. Каб вы просто пачалі з таго, што адчулі прыклады, на якім месцы вы, колькі вам трэба яшчэ рыхтавацца, якія вам трэба дабіраць тэмы. Таму сайт в гэтым сэнсе вельмі карысны. Акрамя самога фармату у вас будуць прыклады. Больш таго, там ёсць практыка, карысныя рэсурсы, спасылкі. Вось гэты сайт — это скарб, з якога трэба пачынаць. Трэцяя думка. Вам не так моцна трэба фокус сваёй увагі скіроўваць на граматыку, на вымаўленне, колькі на слоўнікавы запас, на вакабуляр. І найперш на акадэмічны вакабуляр, таму што іспыт акадэмічны. І для гэтага ёсць вельмі добрая парада пайсці на, просто загугліць Ultimate TOEFL Vocabulary, альбо яго яшчэ называюць Academic Vocabulary List. Ён складаецца, гэты спіс акадэмічнага вакабуляра, патрэбны не толькі для іспыта TOEFL, для многіх іншых міжнародных іспытаў. Складаецца не прыкладна, а роўна з 300 слоў, але ёсць спісы шырэйшыя, на 500, на 850, на 1000 слоў. Больш таго, яны прапануюць flashcards, это такія карткі, там дзе ёсць значэнне, прыклад, само слова, вымаўленне гэтага слова, гульні, заданні, практыкаванні, каб вы вывучылі гэтае слова. Я ніколі ў жыцці не раіла нікому вучыць словы спісамі, гэта нонсенс, трэба вучыць словы з кантэкстам. Але в дадзеным выпадку раю, таму што кантэкст у вас будзе больш, чым трэба, нават вы будзеце вельмі шмат чытаць, рыхтуючыся да іспыта, і гэтыя словы абавязкова сустракаць, проста можаце не фіксаваць, што яны там значыць, забыць, сцерці. І вось, каб выцягнуць іх з пасіва, трэба, па-першае, іх патасаваць, вельмі шмат пагуляцца з імі, па-другое, паўжываць, канешне. Трэба іх пасля прапісваць. Это якраз мой чацвёрты пункт. Чацвёрты пункт — парада, што вам самой можна рабіць дома з гэтымі ўсімі матэрыяламі, якія вы накапаеце. Найперш, вам трэба вельмі шмат чытаць, просто фантастычна expose yourself to the massive reading з розных галінаў навук. А па-другое, пасля таго, як вы это начыталі, абавязкова пісаць. Інакш вы з плато этого пасіва не выскочыце в актыў. Можна дзённікі весці, штодзень адзначаць па-ангельску свой досвед, спрабаваць як мага больш ёмка сфармуляваць свае думкі. Па-трэцяе, записывайце свой голас, свае выказванні, каб вы маглі пачуць, па-першае, адчулі па часе, ці вы вмяшчаецеся в гэтыя нормы, якія там будуць у вас для адказу на пытанне 45 секунд, 1 хвіліна. А па-другое, каб магчыма пачуць свае памылкі, самых розных відаў гэтыя памылкі могуць быць. Далей вам вельмі важна, я б раіла знайсці сабе носьбіта мовы. Это можна зрабіць, напрыклад, праз iTalki. Такі сайт ёсць, там, дзе вы будзеце яму дапамагаць вывучаць беларускую мову альбо расейскую, а ён вам будзе, ці яна вам будзе дапамагаць вывучаць ангельскую. Таксама вам вельмі раю паслухаць навіны па-ангельску і паслухаць, нават на пачатку, слухаць не толькі навіны, а разбітыя навіны. Ёсць такі сайт News in Levels, які разбівае на ўзроўні, кожны раз ускладняе гэтую навіну. Альбо Breaking News Learning English, альбо BBC Learning English і так далей. Вы можете такіх варыянтаў знайсці досыць шмат. І нарэшце ёсць такая цяпер паслуга ў гэтага TOEFL здаваць іспыт з дому. Пацікаўцеся ёй, паколькі перыяд каранавірусу трэба берагчы сябе і сваіх блізкіх. Я вам жадаю take good care of yourself